Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, мяне завуць Аліна, я капітан каманды ад Гомельскай абласной бібліятэкі і зараз я прадстаўлю удзельнікаў нашай каманды. Алена, Дар'я, Кацярына і Ліля. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску роза, па-беларуску. Які месяц папярэднічае ліпеню? Першы 3400. Частину мовы назовіце. У якім стагоддзі утварылася Вялікае княства Літоўскае? Як назовем групу людзей, якія маюць агульнае паходжанне ад аднаго продка і пражываюць на пэўнай тэрыторыі? Дзень шанавання памяці продкаў у весну называецца У якім горадзе Беларусі праходзіць фестываль «Славянскі базар»? Назовите имя письменника, поэта, драматурга Крапивы. Як называецца жанр выяўленчага мастацтва, у якім асноўным прадметам выявы з'яўляецца прырода? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Сярэбраны, доўгі, птушыны. Частину мовы назовіце. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я набрала большую колькасць балаў, і пагэтаму я выбіраю катэгорыю гісторыя і гуляю першай. Я выбіраю катэгорыю культура і гуляю другой. Мне засталася катэгорыя мова, і я гуляю трэцяя. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Аліна, накіроўваецца ў вялікую студыю. Ну, а астатнія застаюцца за сталом, назіраць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Аліна, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Я таксама. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Вы гісторык па адукацыі? Не, па адукацыі я бібліятэкар, але вельмі люблю гісторыю і зараз я працую загадчыкам аддзела краязнаўства абласной бібліятэкі. Зразумела. Скажыце, калі ласка, а дзе ваша малая радзіма? Адкуль вы родам? Я з вёскі Гарочычы, гэта Калінкавіцкі раён, Гомельская вобласць. Гэта вялікая, дарэчы, вёска? Так, гэта аграгарадок. Яна не маленькая, скажем так, а славіцца яна ў першую чаргу, канешне, сваімі людзьмі. Да, у нас нарадзіўся пісьменнік, вядомы пісьменнік, сучасны пісьменнік, гэта Віталій Кулік, які напісаў Палескую ведзьму, Воўчы мох. Я думаю, што вы чыталі гэтыя Чытала, творы. сапраўды, нават сустракалася з Віталем. Я не ведала, што ён з Гарочыч, ведала, што з Калінкавіцкага раёна, а дакладна вось так не было ў мяне звестак. Адтуль, з вашай вёскі. Да. Калісьці адна з вучаніц нашай школы напісала такі верш пра нашу вёску. Адкуль такая назва, дзеду? Гароды людзі сеялі спрадвеку, каб быў зажды якісь наедак, каб не прапасці добру чалавеку. Цудоўна. Аліна, вы гатовы? Гатова. Падчас гульні вы зможаце аднойчы ўзяць дапамогу каманды, якая зараз уважліва сочыць за вашай гульнёй. Аліначка, першае пытанне па гісторыі. У якім стагоддзі полацкім княствам правіў князь Усяслаў, якога называлі чарадзеем? І варыянты: 10 стагоддзя, 11 і 12 стагоддзя. Так, ну тут трэба паразважаць, мабыць. Усяслава чарадзеем называлі, далі яму такое прозвішча чарадзей, таму што па легендзе ён ператварыўся ў ваўкалака. Ён мог ператварацца? Так. А ў якім стагоддзі гэта было? Гэта не 10 стагоддзе, чамусьці мне кажацца. Можа, і ў 10. Выберу варыянт Б, 11. Аліна, магчыма, вы забылі пра тое, што ёсць дапамога каманды. Ці вы лічыце, што яшчэ пакуль рана? Я лічу, што пакуль рана. Адказ Б, 11 стагоддзя. Усяслаў чарадзей правіў полацкім княствам у другой палове 11 стагоддзя. Гэты адказ правільны. Прекрасна. Я вас віншую. Вы малайчына. І адразу да другога пытання. Які з прадстаўленых заканадаўчых дакументаў з'яўляецца першым зводам законаў, створаным на старабеларускай мове? Статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года, судебнік Казіміра ці руская праўда? Я выберу варыянт А, статут ВКЛ 1588 года. Наколькі я памятаю, іх было 3. Дату дасканала не помню, но судебнік Казіміра таксама быў, але пазней, мабыць, быў. Поэтому А. Ну, калі б вы сказалі руская праўда, то я б зрабіла вось так. Не, гэта не руская праўда. Засталіся статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года і судебнік Казіміра. І я, Аліна, мушу сказаць, што вы адказалі няправільна. Менавіта судебнік Казіміра быў першым дакументам гэтага тыпу. Ён быў выдадзены ў 1468 годзе. Аліна, наступнае пытанне пра грошы. Беларускія грошы у 90-е гады 20-го стагоддзя пяшчотна называлі зайчыкі, таму што на купюры наміналам у 1 рубель была выява зайца. Вы што-небудзь чулі пра зайчыкаў? Чула. Вось пытанне. Скажыце, які прадстаўнік беларускай фауны
быў адлюстраваны на купюры 50 рублёў? Варыянты: лось, зубр ці мядзведь. Цяжкаватае пытанне. Поразважаць можна, конечно, было б сказаць, што зубр. Я хочу звярнуцца да сваёй каманды. Гэта магчыма, Аліна. Мои дарагія калегі, дапамажыце адказаць на пытанне. Бо зубр это 100 рублёў, а лось 25. А ваўкі 5 рублёў, бабры 3. Аліна, адказ мы атрымалі, і вы чулі, што ўсе вашы сяброўкі і бачылі, казалі вам, што гэта мядзведь. Але вы можете з імі і пагаджацца, і не. Не, я схожусь з іх адказам, таму выбіраю варыянт В – мядзведь. Добра. На 25-рублёўцы была выява лася. Зубр знаходзіўся на купюры у 100 рублёў. 50 мядзведь. Дзякуй. Гэта правільны адказ, малайчына. Дарагая каманда, дзякуй вам за правільны адказ і за дапамогу мне. Працягваем гульню. Аліна, наступнае пытанне такое. Якая з прадстаўленых дат гісторыі нашых продкаў пасля хрышчэння Русі не была пачаткам Новага года? 1 сакавіка, 1 чэрвеня ці 1 верасня? Я чамусьці думаю, што гэта 1 верасня, але тут трэба паразважаць, мабыць. Калі ласка. 1 чэрвеня магло быць пачаткам Новага года. А чаму? Ну, гэта як летні месяц, першы летні месяц, так? Можа, штосьці звязанае з тым, як апрацоўвалі зямлю, ну, гэта мае дагадкі. А 1 сакавіка таксама магло блізка к студзеню, Раство Хрыстова, ну, магло быць. Ну, 1 верасня хай будзе. Не ведаю. На самой справе не ведаю, але вось як-то так. Хочу сказаць, што Новы год славяне сапраўды адзначалі 1 сакавіка, бо гэтая дата вельмі блізка да даты вясенняга раўнадзенства. І вось у нас пытанне, ці 1 чэрвеня, ці 1 верасня яшчэ адзначалі Новы год. І я скажу, што гэта дата 1 верасня. Аліна, вы адказалі неправільна. Правільны адказ на гэтае пытанне 1 чэрвеня. Наступнае пытанне. Малая радзіма якога беларускага грамадскага дзеяча не звязана з Гомельскай вобласцю? Пётр Машэраў, Андрэй Грамыка ці Кірыл Мазураў? Варыянт Пётр Машэраў. Ён не звязаны з Гомельскай вобласцю. Мазураў нарадзіўся ў Гомельскім раёне, а Андрэй Грамыка ў вёсцы Старыя Грамыкі Веткаўскага раёна. Ну што ж, Аліна, Андрэй Андрэевіч Грамыка сапраўды нарадзіўся ў вёсцы Старыя Грамыкі Веткаўскага раёна. Кірыл Трафімавіч Мазураў нарадзіўся ў вёсцы Рудня-Прыбыткаўская Гомельскага раёна. А Пётр Машэраў, ён ураджэнец Віцебскай вобласці. Вы правільна адказалі? Малайчына. І вось так незаўважна мы падабраліся да апошняга пытання. Аліна, увага! Які матэрыял для напісання кароткіх паведамленняў шырока выкарыстоўвалі старажытныя жыхары Беларусі? Бяроста, гонта ці пергамент? Ну, я лічу, што гэта бяроста. Пергамент не. Чамусьці, мне кажется, бяроста. Гонта не. Я выберу все-таки А. Да вынаходніцтва паперы людзі часцей за ўсё пісалі на пергаменце. Але ён быў вельмі дарагі. Гонта
Гонта – гэта дахавы матэрыял, такія невялічкія дошчачкі, якім крылі дах. Гэта была бяроста, вы правільна адказалі. Малайчына. Аліна, вось так хутка праляцела гульня, ваша асабістая, але яна можа яшчэ і працягнуцца. Чаму? Таму што ў вас ёсць балы, цэлых 40, якія вы можаце паставіць на кон і атрымаць 7-е пытанне. Дарэчы, вы можаце ўсе свае балы паставіць на кон ці іх частку. Я могу поставить 20 баллов. Можаце, калі ласка. 20 баллов. Калі ласка, атрымліваеце ваше пытанне з катэгорыі мова. Пастаўце націск у слове ялавічына. Ну, тут у меня два варианта. Яловичина или яловичина. Перший раз я на другі склад, наколькі я... Ну, на другі склад гэта ялавічына. Ялавичина, на третій, получается, лавичина. Ялавічына гэта на трэці, ялавічына гэта на першы. А можа, ялавічына? Не. Яловичина. Хай будзе на першы склад, на я. Гэта ваш адказ? Да. Вы малайчына, Аліна. Віншую вас. Дякую. Аленачка, я рада вас вітаць на гэтай пляцоўцы. Дякую, вельмі прыемна. Вы абралі катэгорыю культура. Я нічога не блытаю. Не, А чаму менавіта культура? ну, хотя я по адукацыі і гісторык, тым не менш сфера культуры мне прадстаўляецца найбольш такой шырокай, якую таксама можа трапіць і нейкія звесткі па гісторыі. Ну і з другого боку, ну, відавочна, я працую в установе культуры, чаму мне не выбраць сферу культуры. Зразумела. А, дарэчы, у якім аддзеле вы працуеце? Я працую у сэрцы бібліятэкі. Это аддзел кнігасховішча. Алена, а колькі адзінак утрымлівае кнігасховішча бібліятэкі? Зараз больш, чым 1 мільён, і палова, 50% з гэтых экземпляраў знаходзяцца ў нашым аддзеле. Цудоўна, дзякуй. Алена, а дзе ваша малая радзіма? Я нарадзілася тут, у Гомелі, это і ёсць моя малая радзіма. Хаця дзяцінства я правяла у сваёй бабулі да школы у Быхаўскім раёне Магілёўскай вобласці. Дзякуй, Алена. Ну а цяпер пытанні па культуры. Звярніце, калі ласка, увагу на фота і адкажыце, у якім архітэктурным стылі пабудаваны, прадстаўлены на экране палац румянцавых паскевічаў, што ў Гомелі. І варыянты: барока, класіцызм і ракако. Я выбіраю варыянт Б, класіцызм. І вось чаму. Гэты палац неаднаразова перабудоўваўся, і тую выяву, якую Мы зараз бачым? мы зараз бачым, это чарговая перабудова, чарговая рэканструкцыя, якая была зроблена у стылістыкі класіцызма. Барока і ракако – это 17-18 стагоддзя. Ракако іншым часам лічаць асобным стылем, іншым часам уключаюць як адгалінаванне барока. Вялікая колькасць дэкаратыўных элементаў, вялікая колькасць статуй, гарэльефаў, барэльефаў і гэтак далей. Таму відавочна класіцызм. Зразумела, Алена, дзякуй за такі экскурс у гісторыю Гомельскага палаца. І мне нічога не застаецца, як толькі сказаць, што ваш адказ правільны. Дзякуй. Наступнае пытанне. Бацька якога з беларускіх аўтараў не меў дачынення да прафесіі лесніка? Бацька Якуба Коласа, бацька Аркадзя Куляшова ці бацька Івана Шамякіна? Тут я, канешне, дакладна не ведаю. Но мяне заўсёды выратоўвала, чым менш я ведаю, тым больш мне дапамагае моя інтуіцыя. Так. Ну, з Якубам Коласам это класік, конечно, зразумела.
Бацька быў Был лесніком. лесником, и это называется соромно супрацоўніку установы культуры не ведать. Про Шамякіна я не ведаю, и про Куляшова я таксама не ведаю. Ну, мне чамусьці хочется сказать, что это Куляшов. Сапраўды, бацька Якуба Коласа быў лесніком. І ўсе пра гэта добра ведаюць. Бацька Івана Шамякіна таксама быў лесніком. А вось бацькі Аркадзя Куляшова былі вясковымі настаўнікамі. І правільны адказ, Аркадзь Куляшов, вы зрабілі ўсё правільна. Моя интуиция заўсёды мне подсказывает правильно. Цудоўна. Важно ее слухать. Наступнае пытанне, Лена. У якой вобласці Беларусі праходзіць традыцыйны міжнародны вішнёвы фестываль? Магілёўская, Віцебская ці Мінская? Як не дзіўна, про этот фестиваль я читала, я нават глядела программу, но я не памятаю. Поэтому упэўнена кажу Віцебская. Віцебская. Да. Утульны горад-сад. Вішнёвая сталіца Беларусі. Гэта горад глыбокая. І вы правільна адказалі. Малайчына Алена. Дякую. Я хочу вам нагадаць, што вам застаюцца ўсяго 3 пытанні. І у вас яшчэ, дарэчы, ёсць падказка каманды. Вы памятаеце пра гэта? Цудоўна. Наступнае пытанне. Звярніце, калі ласка, увагу на фота. Для апрацоўкі якой сельска-гаспадарчай культуры нашы продкі выкарыстоўвалі гэтую прыладу? Для апрацоўкі грэчкі, кукурузы ці ільну? Ну, тут можно сказать, я с большего так ведаю. Не то, что я буйный специалист по приладам, но, тем не меньше, я лечу, что это лен. Потому что по форме оно найбольш прыстасавана для апрацоўкі менавіта льна. Перад тым, як лён уже мыць і сушыць, перад гэтым яго канчатковая стадія ачысткі, можна сказаць. Потому что лён ачышчаўся некалькі разоў, і гэта, напэўна, адна з апошніх стадій ачысткі. Скажем так, гречка быў не самы распаўсюджаны прадукт нават у савецкія часы, не кажучы в сялянскім жыцці. Это дарагі прадукт быў. Кукуруза, мы таксама все-таки это росквіт ей приходится не на тыя часы, а лён это наши. Ну что, Алена, я прыняла адказ і скажу, што на фотаздымку церніца. Гэта прылада, якой труць лён і каноплі. Вы малайчына. Гэты адказ правільны. Алена, наступнае пытанне. Самы вялікі ў свеце збор твораў беларускага мастацтва знаходзіцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Якая колькасць твораў утрымліваецца ва ўсіх яго калекцыях і запасніках і варыянты? 33 тысячы, 22 тысячи и 44 тысячи. Я хочу сказать, что раз это самый полный сбор, напэўна, павінна быць самая вялікая лічба. Ну і з другого боку 44 мне больше подобается, чем все остальные. Нават калі это неправильно, все равно хочется, чтобы было 44. А, зразумела, вось з такога боку. Да. Ну, добра. Нехай будзе больше. Ну, нехай будзе так. Добра, зараз будзем Тем глядзець. больше, я думаю, дзяўчаты таксама хочуць, чтобы в Нацыянальным музеі было больше. Згодна. Такім чынам, ваш адказ 44 В. 44 тысячи. На сёння колькасць твораў ва ўсіх калекцыях і запасніках складае больш як 33 тысячи адзінак і больш як са 132 краін свету. Алена, вы адказалі неправільна. І апошняе пытанне, Лена. Прадстаўніком якой прафесіі быў Антон Яраш, галоўны герой рамана Івана Шамякіна «Сэрца на далоні». Варыянты. Урач, педагог ці архітэктар? Я хочу сказать, что апошнім часам
я вельмі захапілася Іванам Шамякіным. Антон Яраш, он врач, кардіолог, які рабіў якраз таки аперацыю на сэрцы. Дякую, Алена, дякую. Вы правильно отказали. Антон Яраш, урач. Алена, подказку команды вы уже не сможете взять. Кепска, так. Однак примножить ваши баллы вы сможете. У вас их 50 на дадзены момент, вы можете их павялічыць. Вы можете поставить на кон усе 50 ці іх частку. Я вам задам пытанне з іншай катэгорыі. Скажу, што гэта будзе пытанне па гісторыі. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў. Калі вы адкажаце на пытанне, адказ будзе правільным, гэтыя балы прыплюсуюцца да вашых 50. Гуляем? Гуляем. А колькі балаў ставіце на кон? Ведаеце, я глядзела адну з вашых мінулых гульняў, і мне вельмі захапіла рэакцыя аднаго з гульцоў, які сказаў, што мне іх саліць. Я таксама не збіраюся іх саліць, таму я ставлю 50 балаў і спадзяюся, што мне пашэнціць нашай камандзе. Добра, Аленачка. Пытанне такое. У якім годзе адбылося ўз'яднанне Заходняй Беларусі з БССР? Вот неёмко, что такое легкое пытание. В 1939 году. Это было 17-го. Ну, у меня от хвалювання, я забыла, какой месяц. Які месяц, так? Але вы докладно памятаете, что это 17-е и что это 39-й год. Гэта правильный адказ, Аленочка. Я вас віншую, у вас 100 балаў, вы малайчына. Дякую вам за ваши веды, дякую вам за ваши аповеды. Шмат чаго я даведалася. Дякую вялікі за інфармацыю. Вельмі прыемна было. Ліля, я вельмі рада бачыць вас на вялікай пляцоўцы. Дзякуй, я таксама вітаю вас. Ліля, скажите, дзе вы нарадзіліся? Дзе ваша малая радзіма? Я сёння такое пытанне ўсім гульцам задаю. Я нарадзілася у Магілёўскай вобласці Чаўскага раёна, вёска Антонаўка. А нарадзілася, вырасла і закончыла там школу. Гэта вельмі дарагія для мяне мясціны, там вельмі добрыя людзі. Ліля, а кім вы працуеце ў бібліятэцы? Я працую у аддзеле перыядычных выданняў абласной бібліятэкі. Зразумела, чараўніца ўсіх газет і часопісаў беларускіх, так? Ці у вас яшчэ ёсць і замежныя выданні? Замежныя выданні знаходзяцца ў другім аддзеле. Ліля, вы выбралі мову, ці вам дасталася мова? Мне дасталася мова. Гуляем, Ліля. Першае пытанне. Вызначце слова, у якім націск падае на другі склад. Словы гэтыя я прамаўляць не буду. Спрабуйце, прамаўляйце вы. Спіна на першы. Бульбяны. Спіна, кажа Ліля, і кажа на першы склад. Ну, калі на першы, то будзе спіна. А на другі спіна. Спіна. На другі склад. На другі склад. Гэта на вашу думку, пакуль. Мы ж не ведаем, правільна гэта ці не. Так, Б. Бульбяны. Ці бульбяны. Бульбяны. Так. І каменны. А на беларускай можа быць каменны. А. Варыянт А. Варыянт А. Што? Вызначце слова, у якім націск падае на другі склад. Спіна. Спіна. А каменны? І каменны, а два варыянта можа быць? Два варыянты быць не можа. Толькі у адным слове з гэтых трох націск, правільны націск, падае на другі склад. У астатніх на іншыя склады. Мы можам папрасіць дапамогі, да? У каманды? Можам, але гэта будзе адзін раз. Шаноўныя дзяўчаты, дапамажыце, калі ласка, Лілі вызначыцца. Аліна, каменны. Да. Ліля,
Усе сяброўкі вашы адказалі, што гэта слова каменны. Якое рашэнне вы прымаеце? Я прымаю рашэнне сваіх калег. Каменны. Будзем разглядаць. Будзем. Бульбяны. Вы абсалютна дакладна вызначылі націск у гэтым слове. На трэці склад Да. ён падае ў ім. Бульбяны. А вось слова спіна ці спіна. Па-руску спіна, а па-беларуску спіна. Націск падае на першы склад. І атрымліваецца, што той адказ, які вы далі, ён правільны. Ліля, наступнае пытанне. У якім слове літара «ю» абазначае два гукі? Бюст, жартуюць і дзвюма. Бюст. У, да, то есть мы чуем у. Жартують. Я тут нічого не чую. А дзвюма. На мой погляд, правільны адказ гэта а. Бюст. А якія два гукі можа абазначаць літара «ю»? Е, у. Все правильно. Дзвюма. Бюст. Жартують. А зараз мне хочется адказаць жартуюць. Ліля, прымайце рашэнне. Варыянт Б. Жартуюць. Гэта правільны варыянт. Два гукі. Галосная літара можа абазначаць на пачатку слова, напрыклад, юла, юла, так? Ці пасля галоснай. Жартуюць. Вы правільна адказалі, малайчына. Наступнае пытанне. Знайдзіце сярод прапанаваных фразеалагізм са значэннем небыліца, недарэчнасць. І варыянты. Чортаў тузін, белая пляма ці смаляны дуб. Чортаў тузін. Я не ведаю. Белая пляма. Як мне кажется, гэта что-то такое запамінающееся, да, вот белое, да, вот так, смаляны дуб, ну, такого не бывае. Чтоб дуб быў смаляным. 3, 2, 1. Ліля, Так, смаляны дуб. ваш адказ – смаляны дуб. Да. Ну, вось цяпер я магу сказаць, што калі на карце мы бачым нейкую недаследаваную мясціну, мы кажам, што гэта белая пляма. Ці белая пляма ў гісторыі. Гэта тое, пра што, ну, мала хто ведае, ці увогуле ніхто не ведае. Так? Белая пляма не падыходзіць, і вы адразу яе адкінулі. А вось чортаў тузін і смаляны дуб. Што такое тузін? Па-руску дзюжына, а па-беларуску тузін. Чортава дзюжына, чортаў тузін. Гэта 13. Такое бывае, ўсё нармалёва. Вы адказалі правільна. Ура! Серьезно? Смаляны дуб. Ці бывае смаляны дуб? Нет. Не, смаляной бывае хвоя. Хвоя, Елка. сосна, елка. Вось. Наступнае Дзякуй. пытанне. Якое слово не з'яўляецца сінонімам для двух іншых? Бурштын, янтар, аксаміт. Янтар гэта камень. Аксаміт гэта таксама камень. На вашу думку. Да. А варыянт А, бурштын, я не ведаю, что это такое, потому что два подходят по значению. Поэтому это отсеиваем 2, а вариант отказу будет А. Зразумела, прыняла адказ, і давайте разбірацца. Янтар. Тут усё зразумела. Гэта застылая смала Да. раслін. Бурштын – гэта той самы янтар. Толькі па-іншаму гучыць. Бурштын і янтар – гэта сінонімы. Вы неправільна адказалі. Аксаміт – гэта не камень і не застылая смала дрэў. Аксаміт – гэта тканіна. Бархат па-руску, аксаміт па-беларуску. Якое слово з прапанаваных не з'яўляецца назвай птушкі?
Каўка, кадаўб, амялушка. Каўка ёсць. Амялушка, кадаўб. Варыянт Б. Кадаўб. Мне проста не падабаецца гэта слово. Вы правильно робіце, малайчына, таму што і каўка, і амялушка – гэта птушкі, а кадаўб – гэта такая пасудзіна, выдзяўбленая з дрэва, для таго, каб нешта мыць, напрыклад, бялізну ці посуд. Амялушка па-беларуску, свіристель па-руску, каўка па-беларуску, галка па-руску. І апошняе пытанне, Ліля. Лічэбнік 200 у форме давальнага склону правильно напісаць так. І варыянты 200, 200 ці 200. Давальны склон адказвае на пытанне даваць каму, чаму. Пагэтаму 200 даць каму 200. 200. Варыянт адказу Б. 200. 200. Да. Варыянт Б. Не 200, Нет. а 200. 200. Ну добра. Канчатковы адказ. Да. Вы выбралі 200 і зрабілі неправильно. Правильный отказ. 200. Лиля, у вас 40 баллов. Вы можете примножить свои баллы. Вы ризиковый увогуле чоловік? Вельмі. Вельмі. Ну, дык гуля для вас. Калі ласка, што робім? Гуляем далей. Гуляем далей і ўсе баллы вы ставіце на кон. Да. Цудоўна. Атрымлівайце, калі ласка, пытанне. У якім месяцы адзначаецца міжнародны дзень роднай мовы? Ну, дзяўчаты рабілі выставы, і вось гэта ім дапамагала. Ці робіце выставы вы? Робім выставы. Вельмі часта робім. Так. Мабыць, не. Верасень. Ваш адказ. Верасень. Ой, як балюча чуць гэты гук. Але мне вельмі прыемна, Ліля, што вы усміхаецеся. Таму што зараз вы згадаеце, што дзень роднай мовы адзначаецца ў лютым. 22 лютага. Ліля, я віншую вас. Вы малайчына, вы цудоўна гулялі і лепш за ўсіх рызыкавалі. Дзякуй вялікі вам. І вам вялікі дзякуй. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні, ну а падарунак сёння забірае Алена. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.